Прывітанне, я Артур Камароўскі, і гэта падкаст «Белы верш» ад онлайн-часопіса «Таўбін». У першым сезоне падкаста я буду размаўляць з аўтаркамі і аўтарамі часопіса пра паэзію, рыфму і верлібры, немагчымасці і матывацыю пісання тэкстаў, а таксама пра іх любімыя вершы. Сёння госці падкаста паэтка і пісьменніца Марыя Літвін. Мы пагаворым з ёй пра працэс пісьма, традыцыю недагаворвання і маўчання, а таксама пра аўтафікшн і дэкаланізацыю. Прывітанне, Маша. Вітаю. Вельмі рады, што ты далучылася да нашай справы. Як ты себе адчуваеш сёння? Дзякуй, што запрасіў увогуле. Супер цікавая магчымасць. Я, правда, давно неяк не размаўляла. Ввогуле все бачаць мяне толькі ў выглядзе тэкста. Цяпер яшчэ смогуць пачуць. Вельмі крута. Дзякую. Я думаю, што слухачы і слухачкі будуць рады, таму што я меў гонар чуць, як ты чытаеш вершы, і гэта было прекрасна. Я думаю, што многія ведаюць цябе як паэтку больш, але ты таксама пішаш прозу. Вось недавно у цябе, прынамсі, адзін з апошніх быў тэкстаў на літрадыю, які я з задавальненнем прачытаў, і хацеў проста пацікавіцца, чым яшчэ ты жывеш, апрача таго, што пішаш вершы, прозу, і, можа быць, ты назвала бы некалькі рэчаў, якія маглі б цябе ахарактарызаваць нейкім чынам. Большую частку свайго часу я прысвячаю іншай плыні літаратуры, іншаму віду літаратуры. Я займаюся сцэнарыстыкай і пішу сцэнарыі для камп'ютэрных гульняў. Вось это іншая моя такая рэчаіснасць. Вось гэтым я зарабляю на жыццё. Асноўныя мае сілы ўходзяць туды. Літаратура ўжо свая, скажем так, здесь камерцыйная літаратура, якой я займаюся, і свая літаратура займае, на жаль, пакуль менш месца в маім жыцці па абсолютна зразумелых прычынах. Наколькі ты атрымліваеш задавальненне ад работы сцэнарысткай, пісання гэтых тэкстаў? Ці гэта проста нешта толькі для грошаў? Праца ў сцэнарыстыцы і літаратурная праца — это такія зусім розныя рэчы, як выявілася. Я, конечно, удзячна свайму жыццю, што такая магчымасць з'явілася, бо калі б у мяне не было пастаяннай стабільнай працы, за якую я атрымліваю грошы, я, напэўна, не магла бы прысвячаць столькі часу, магчыма, ввогуле перастала бы пісаць штосьці сваё, бо мне трэба было займацца зарабленнем грошай іншым чынам. Як кажуць, тыя, хто займаецца прынамсі нейкімі тэкстамі на пастаяннай падставе, ім ужо лягчэй. Уяві, калі ты там працаваў лекарем, напрыклад, увесь дзень пасля смены прыходзіў пісаць тэкст. Это все роўна нашмат меншы адсотак займае в тваім жыцці. І з аднаго боку, паміж тэкстамі, якія я пішу на працы, і маімі тэкстамі ёсць вялікая розніца, некалькі вялікіх розніц. Па-першае, зусім іншы тон of voice, бо я пішу на працы, пішу сімейныя гісторыі, арыентаваныя на амерыканскую аўдыторыю, то есть максімальна сіткомаўскі такі вайб. Ты пішаш жарты, пастаянна ты трэнуешся пісаць жарты. В сваіх жа тэкстах я таксама даследую сям'ю апошнім часам. Я магу дазволіць сабе пайсці глыбей, магу размаўляць пра траўматычныя, напрыклад, рэчы, пра свой досвед, гвалту, напрыклад, в сваім жыцці в агульным шырокім сэнсе. Таксама, што абсалютна немагчыма в маіх працоўных тэкстах. Это такое no-go абсалютна. Кастамер павінен быць задаволены і не думаць пра штосьці непрыемнае. Яшчэ адно вялікае адрозненне — гэта аўдыторыя, на якую я пішу, колькасць аўдыторыі. Маі тэксты, з-за таго, што я пішу па-беларуску, я амаль не перакладаюся, і можна ўявіць, якая бульбашка прачытае мае тэксты, нават калі я публікую іх на некалькіх платформах, на ўсіх магчымых беларускіх платформах, беларускамоўных, нават калі надрукую кніжку. Колькі можна прадаць асобнікаў, колькі можна тэкстаў. Давай збярэм в лепшым выпадку 1000 чалавек. Камерцыйныя тэксты, якія я пішу для гульняў, побачыць 3-4 мільёны чалавек адразу па ўсім свеце. І ты адразу, па-першае, адчуваеш маштаб, па-другое, ты ад іх атрымліваеш фідбэк. Бо на всіх платформах тебе напишуть сотні, тысячі каментараў, як аўдыторыя ўспрыняла твои тэксты. І гэта
дае задавальненне, да, вось гэта пачуццё задавальнення з'яўляецца менавіта праз фідбэк. Ты адчуваеш, што твой тэкст дайшоў да чытача. Мне яшчэ ўзнікла два пытання. Наколькі вось ты сказала, што пра адрозненне паміж гэтымі відамі пісьма, і я падумаў, што можа быць усё ж такі, ну, напрыклад, мне бывае вельмі цяжка пісаць пасля таго, як я яшчэ пісаў, ну, штосьці там на працягу шмат гадзін. І пасля бываюць такія моманты, што, напрыклад, я раніцай адчуваю, што мне хочацца напісаць верш, але я не магу, у мяне зараз праца, я адкладаю на пазней. А пазней наступае момант, калі я ўжо стаміўся ад тэкста, ад пісання тэкстаў, і я ўжо не пішу гэты верш. Дык вось, ці адчуваеш гэта ты, і як адчуваеш вось гэта, ці бываюць у цябе моманты, калі табе становіцца цяжка напісанне тэксту? З вершамі і з прозай па-рознаму. З прозай у мяне выглядае прыкладна, як і ў цябе. То бок у мяне з'яўляецца нейкая думка, і я магу адкласці яе на некалькі дзён, бо я, да, стомлена ад тэкстаў. Я адчуваю фізічна, што напісанне тэксту, ну, дуже шмат энергіі патрабуе, у цябе прям рыпіць потым мозг пасля некалькі гадзінаў напісання тэкста. Плюс бывае цяжка яшчэ переключыцца, як я вось сказала, з аднаго тона voice на іншы. Я магу адкласці гэта і павярнуцца праз некалькі дзён. З вершамі так не працуе, у мяне прынамсі, бо калі ў цябе ўжо нейкі радок заказытаў у галаве, ну все, я не магу ад яго пазбавіцца, я сажуся, пачынаю пісаць адразу, і я магу адкласці ўвогуле все справы, бо мне просто пачынаецца такі трэмор в руках, я хутчэй бегу за асадкай, хутчэй за нейкай паперкай, ці тэлефон, ці яшчэ штосьці. Я не магу працягваць, в прынцыпе, рабіць штосьці яшчэ. Я заўжды называла гэта такой літаратурнай ломкай. Это трошку пафосна гучыць і так романтычна, вось ты не можаш не пісаць, і ты таму ідзеш пісаць. Но не, насамрэч, я не ведаю, як гэта працуе. Быццам бы ёсць адчуванне, што гэта занадта штосьці каштоўнае, і ты таму баішся гэта згубіць. Як ты вось доўга думаў, там згадваў нейкую фразу в галаве, ты забыў яе, а потым такой, як же яно было, ага, вось так. І вось гэтае імгненне, пакуль ты памятаеш, ты намагаешся не згубіць. Гэта такая спроба утрымаць вадкасць в далонях, яно вельмі хутка ўцякае, і таму я не магу адкласці гэта кудысьці яшчэ. У мяне такое бывае, калі я, напрыклад, ужо ложуся спаць, і просто да мяне прыходзяць нейкія там геніяльныя ідэі, як я іх называю, там нейкія радкі, і звычайна я не записываю, але у тыя рэдкія моманты, калі я ўсё ж такі беру ў рукі тэлефон, ужо там недзе амаль што заснуўшы, то я записываю, і тады, ну, я радуюся таму на раніцу, што я запісаў, тому што гэта была, ну, реально, звычайна, гэта нейкія класныя ідэі. Я не ведаю, чаму так працую, магчыма, мозг ужо адпачываю, гэтыя ідэі прарываюцца. Ну і так, это ж адзін з метадаў пісьма, як можна расштурхаць сябе, спрабаваць пісаць в такім трошку памежным стане паміж сном і рэальнасцю, калі прачынаешся ці калі засынаеш. І вось тое другое пытанне, пра якое я падумаў, калі ты казала вось пра тое, што ты пішаш нейкія тэксты па працы, якія адрозніваюцца ад тваіх асабістых тэматыкай, нейкай вельмі інтымнасцю нейкай. Я хацеў спытаць, ці можаш ты сабе дазволіць і ў якой ступені нейкія каштоўнасці агульначалавечыя ці твае асабістыя прасоўваць вось гэтыя камерцыйныя тэксты, каб рабіць іх не зусім для таго, хто іх замаўляе, а як бы з разлікам на людзей, якія будуць скарыстаць, магчыма, гэтымі тэкстамі данесці нешта такое вось важнае, на твою думку? Я думаю, гэта магчыма. Пытанне, наколькі гэта свядома адбываецца, бо, канечне, мозг наш трошачку працуе заўжды в фонавым рэжыме, ён выдае толькі тое, што ёсць внутрі. Ён як штучны інтэлект, толькі не штучны. Ты в яго загружаеш нейкую інфармацыю, ён яе доўга абрабляе, потым толькі з яе можа выкінуць штосьці на гора. Канешне, калі ты пішаш любы тэкст, твой мозг прапануе табе варыянты, якія в табе ўжо былі загружаны. В залежнасці ад таго,
які ў цябе экспірыенс, якія ў цябе арыентыры ў жыцці, якія маральныя нейкія якасці, пра што ты думаеш апошнім часам і гэтак далей. То бок у мяне гэта адбываецца хутчэй падсвядома. Ты быццам бы вкладаеш в тэксты не толькі тое, што ты хацеў бы перадаць, але насамрэч і тое, што не хацеў бы, бо праз нейкі час пасля таго, як я пачала працаваць, пісаць сцэнарый, пісаць дыялогі паміж персанажамі, я заўважыла, што ў мяне пэўныя персанажы там размаўляюць, напрыклад, персанаж мама размаўляе там вельмі строгім тонам заўжды там з дзецьмі. І я такая: ага, напэўна, так можа не павінна быць, але гэта тыя канструкцыі, якія сама чула ў сваім жыцці, напрыклад, і я пачынаю іх нейкім чынам выгружаць з сябе. І тэксты ў выніку нават камерцыйныя, якія ты пішаш, атрымліваюцца такой лакмусавай паперкай, такім люстэркам, якое ты можаш сам паглядзець і зразумець, што падсвядома вывальваецца з цябе. Адкуль пачынаецца поле? Скажаш: пачні са скрайку. Заходзь, як устаў, пакуль рапс не абдыме за ногі і не ўпадзеш. Адкуль пачынаецца поле? Там, дзе выходзіш з лесу. Яны ўзаемавыключныя, як нулі і адзінкі. А дзе канчаецца поле? Там, дзе па небакраі на ровары імчыць лістаноша і птушкі, як дзіркі. А дзе канчаецца поле? Там, дзе палеглі косці, і глеба іх спеліць ва ўлонні, ўсё ніяк не народзіць. Дзе пачынаецца і сканчаецца поле? Там, дзе чалавек кажа: калі зараз не засею, то ўзімку памру. Хацеў спытаць вас, паколькі ўжо прагучала гэтае слова інтымнасць, у тваіх вершах і, прынамсі, у тым апавяданні, якое чытаў, можна сказаць, што гэта вельмі інтымныя рэчы, вельмі інтымныя тэксты. І я хацеў спытаць, ці ёсць пісанне для цябе інтымным працэсам і ў якой ступені? І яшчэ, паколькі яны таксама вельмі, на мою думку, дакументальныя, я хацеў бы, каб ты расказала трошкі пра свой удзел у лабараторыі. У каранях ты была. І ў расцяжанні. Вось пра гэты вопыт трошкі больш расказаць. Спачатку пра інтымнасць. Пісанне для мяне інтымнае як працэс, як сам фізічны працэс. Сесці напісаць тэкст. Я звычайна намагаюся рабіць гэта цалкам на самоце, я потым доўга магу не паказваць тэкст нікому. Вось, напэўна, з гэтага боку можна назваць яго інтымным, але я не адчуваю пры гэтым, што я дзелюся з кімсьці сваімі інтымнымі думкамі. У мяне няма бар'еру такога паміж мной і чытачом чамусьці, я не ведаю, можа з-за таго, што я ніколі не атрымлівала такого прямога фідбэка, вось да мяне не падыходзілі на вуліцы незнаёмыя людзі і не казалі: вось я прачытала пра вас такое-то, такое-то. Проста не стартануў гэты працэс яшчэ. Пры гэтым я адчуваю бар'ер паміж сабой і блізкімі сваімі людзьмі. Мне заўжды вельмі страшна дзеліцца тым, што я напісала, менавіта праз тое, што гэта тэксты пра маіх блізкіх, яны дакументальныя, яны закранаюць больш інтымнае жыццё в шырокім разуменні маіх блізкіх людзей, а не мяне больш. Вось. І, напрыклад, мой апошні тэкст быў пра маму і пра досвед яе шлюбу. Мне дужа страшна дзеліцца з мамай гэтым тэкстам. Гэта зноў жа такое люстэрка, вось калі ты глядзіш на сваё жыццё праз тое, як іншыя глядзіць на яго, гэта можа выклікаць шмат эмоцый. І можа затрыгерыць нейкую рэфлексію, якую ты сам не хацеў пускаць сваё жыццё. Калі табе унеслі вельмі бар'ер, то, напэўна, табе было лёгка якраз пайсці ў гэтае дакументальнае пісьмо, ці гэта не звязана? Дакументальнае пісьмо для мяне ўвогуле нейкі адзіны варыянт, які я пакуль бачу перед сабой, бо як і ва ўсіх беларусаў, шмат якіх беларусаў, ёсць жаданне папрацаваць са сваім досведам, бо ён даволі унікальны, і таму я пайшла ў дакументальнае пісьмо. Але мне хацелася бы пісаць
больш абстрактныя гісторыі, мне хацелось бы прыдумляць нейкіх персанажаў больш. Можа, з-за таго, што я раблю гэта вось якраз в той камерцыйнай частцы літаратуры, у мяне не хапае месца, каб прыдумляць тое, што мне хочацца дастаткова аб'ёмна. То бок, канешне, калі ты робіш камерцыйны прадукт нейкі, ён трошечку пласкваты часам бывае. І я баюся, што калі я пачну тое ж самае рабіць для сваіх тэкстаў, мне будзе не хапаць прасторы, я буду вельмі адчуваць межы прафесійнага, межы майстэрства, менавіта літаратурнае майстэрства, там менавіта сцэнарыстыкі, путешествие героя, вось гэтае ўсё, то бок там ёсць шмат схем, па якім ты пішаш, і я баюсь перанесці гэта в сваю частку літаратуры. Але можна было б, канешне. Адзінае, што я зараз в сваім жыцці не бачу, як на гэта выйсці арганічна для сябе, і не хачу сябе дадаткова пушыць. Зараз пішацца дакументальнае, буду пісаць дакументальнае. Калі захочацца пісаць фікшн, гісторыі, перейду на фікшн, і я не бачу ў гэтым вялікай праблемы. Пытанне пра твой тэкст на літраду мяне вельмі зачапіла вось гэтая фраза, якая напісана ў тваім тэксце. Такая ў нас традыцыя нічога адна адной не казаць. Тому што мне гэта таксама вельмі цікавіць гэтая тэма. Ці ўвогуле для нашай культуры беларускай характэрна вось гэтая недагаворнасць, недасказанасць. Ці можа гэта універсальнае нешта. Людзі так звычайна блізкім сваім не хочуць шмат што казаць. Я якраз на гэтую тэму шмат атрымлівала фідбэку. Многія казалі, што да, у мяне все не так жа, вось мы так же робім. Некаторыя нават намагаліся раіць, а вось, можа, ты паспрабуеш так-то, каб вырашыць гэтую праблему. І я тады казала, што это не праблема. Я ўспрымаю гэта насамрэч як нейкі магічны такі момант, трошачку магічнай заботы адна пра адну, бо в тэксце размова ідзе в асноўным пра жанчын маёй сям'і. Гэты тэкст з'явіўся з такого хатняга задання якраз на лабараторыі. Гэта была другая лабараторія карані лісця, і нам прапанавалі напісаць вось тэкст пра традыцыі сваёй сям'і в агульным сэнсе. Чамусьці вось першая традыцыя сям'і, якая мне прыйшла да галавы, гэта такое маўчанне, бо я часам думаю пра вось такую пераемнасць пакалення ў сваёй сям'і, і мне здаецца, што вось нам чамусьці гэтага не хапае. Вось няма нейкіх гісторый там пра бабусь, дзедусь, нейкіх цікавых згадак, чагосьці вось пра што можна з такім задавальненнем і гонарам распавядаць. Вось чагосьці такога няма ў маёй сям'і, а маўчанне ёсць. І я падумала, што калі гэта такая суперздатнасць маўчання, але, канешне, яна не толькі наша, бо не толькі нашай сям'і, я б сказала. Бо я ехала сёння якраз да цябе і вось думала, адкуль гэтае маўчанне бярэцца, наколькі гэтае маўчанне ўласціва ўвогуле толькі беларусам, ці можа там постсавецкай плыні. І я думаю, яно ідзе вось якраз з пакалення нашых там бабуль, дзедуль, можа там мамуль, папуль, бабуль, татуль. Я маю на ўвазе, што яно ідзе з савецкага часу і, магчыма, там ранняга постсавецкага, таму што калі ты жывеш у пастаяннай нястачы чагосьці і не можаш на гэта ніяк паўплываць, ты заўжды залежыш ад кагосьці там наверсе, і вось гэтае штосьці ці гэты хтосьці непрадказальны. І ты нічога з гэтым не можаш зрабіць. Па-першае, гэта выклікае такое з'яўленне магічнага мыслення. Па-другое, слова набывае вельмі вялікую моц. Ты можаш штосьці сказаць, штосьці здарыцца, можаш там сказаць цётцы Клаве, што знайшла гарнітур апошні у магазине. Вось, цётка Клара купіць яго раней за цябе, за свае талоны, і застанешся ты без гарнітура яшчэ на 10 гадоў. Вось, я утрырую, канечне, але гэта рэчаіснасць, в якой жыла прынамсі мая бабуся, і яна быццам бы мяне папярэджвала всё жыццё, там нічога не кажы, калі што, нічога нікому не кажы, будь асцярожнай, ніжэй травы цішэй вады. І вось адтуль яно перадаецца
ад маёй бабусі да маёй мамы, ад маёй мамы да мяне, і быццам вось я ўжо жыву в іншай рэчаіснасці, здавалось бы, в іншай рэчаіснасці. Але зноў жа, калі б я зараз была не в Варшаве, а в Беларусі, я б, напэўна, таксама вельмі асцярожна думала б, што я кажу, і можа і зараз, я не ведаю, трэба падумаць, наколькі зараз я фільтрую тое, што я кажу. То бок для мяне кожнае слово таксама мае вагу. Я разумею, што кожнае слово мае наследкі, і таму што калі для мяне таксама самае лепшае выйсце гэта маўчанне нейкае такое, каб уберагчы сябе, каб уберагчы сваіх блізкіх ад чагосьці, што я не магу кантраляваць. Як ты думаеш, з гэтага можа быць нейкае выйсце, то бок як, калі можна перарваць вось гэтае маўчанне, недагаворанасць? Часы быццам бы змяняюцца, вось ты кажаш таксама, ты жывеш у іншы час, але і тут знаходзіцца нешта, што не дае табе выказвацца, як бы то, што ты хочаш сказаць. Ці бачыш ты у будучыні нейкі час, калі не будзе гэтага маўчання? Ці можа быць яно не патрэбна, вось гэтая будучыня без маўчання? Я тут трошку павярнуся тады да лабараторыі, у якой пісаліся вось гэтыя тэксты, бо тэма лабараторыі была дэкаланізацыя, ці і посткаланіяльныя практыкі, дэкаланіяльныя практыкі ў тэксце, і я з самага пачатку неяк адчула, што чым адрозненне дэкаланіяльных і посткаланіяльных оптык. В посткаланіяльнай оптыцы ты паказваеш тое, як каланіяльнае мінулае тваей краіны, твайго культурнага пласту, як калоніі ў шырокім сэнсе, паўплывала на тое, што адбываецца зараз. Ты рэфлексуеш, вось, там, як я говорю, вось моя бабуля жыла у Савецкім Саюзе, і вось як гэта ўплывае на маё жыццё зараз. Это посткаланіяльная оптыка. Я чамусьці для сябе вырашыла, што я хачу працаваць толькі з дэкаланіяльным, то бок я хачу казаць, што мне зрабіць зараз, каб пазбавіцца калоніі в сабе, каб пазбавіцца гэтага досведу, і што я магу прапанаваць зараз, каб змяніць гэта, якую будучыню я магу прапанаваць, як прадстаўнік посткаланіяльнай культуры. І гэты тэкст быў адным з выйсцяў, у ім я спрабавала перапрыдумаць быццам бы гісторыю сваёй сям'і, вось в адным з тэкстаў, які выйшаў у зборніку «Карані лісця», я намагалася перапрыдумаць гісторыю сваёй сям'і. Тут таксама в тэксце «Карагод маўчання» я намагалася перавярнуць гэта, то бок перавярнуць гэтую традыцыю. З аднаго боку, яна такая вось вся негатыўная, але мне хочацца з гэтым штосьці зрабіць. Я не хачу проста сидзець і ныць, боже мой, як все херова, прям ужо не магу. Мне хочацца актыўных дзеянняў, і я пераварачваю всю гэтую сітуацыю і говорю, вось гэта традыцыя, якая насамрэч рытуал, якая насамрэч дае нам шмат моцы. І вводзячы гэты карагод маўчання, мы становімся плечо к плечу жанчыны майго рода, і мы знаходзім в гэтым падтрымку адна адной. І калі мы маўчым, мы насамрэч ведаем, пра што мы маўчым, мы беражэм адна адну, мы заклінаем вось гэтую будучыню быць іншай для нас. І вось для мяне гэта быў спосаб, як можна пазбавіцца такой посткаланіяльнай бездапаможнасці. Таму я не думаю, што ад гэтага трэба пазбаўляцца, але заўжды ёсць іншая оптыка, як ты можаш знайсці сілу в тым кантэксце, в якім ты ёсць. Мне уяўляецца дэкаланізацыя як нейкі бясконцы працэс. То бок я не бачу кропкі, у якой яна можа спыніцца. Таму што вайна ідзе за вайной, нейкія краіны захопліваюць іншыя краіны, і пасля гэтага яшчэ будуць пакаленні, якія будуць перапрацоўваць вось гэта ўжо будзе посткаланіяльная оптыка, пра якую ты казала. І мне гэта уяўляецца такім якраз карагодам. В дзіцячым садку нумар 3 для сферычнай спаруды пад назвай «Вясёлка» закапаная спадчына. Шклянка парфумы, пустая, пацерка і камень. Апошні аўтобус збягае яшчэ да 9. Кіроўца спяшае дадому. У яго 5 дзяцей, усе дзяўчынкі. Самае сунічнае месца ў лесе – выйсці з ваенгарадку, збочыць праз 30 крокаў. Каму гэта ўсё цяпер?
Ты казала, што я магу змяніць, і твае тэксты як бы накіраваныя ў будучыню. Я проста часта вельмі узгадваю сваю любімую мастачку Дорыс Сальседа, яна з Лацінскай Амерыкі. Яе спыталі, ці можа мастацтва змяніць свет да лепшага. Яна сказала, канешне же, не, што яна ўвогуле не верыць у такую выратавальную місію мастацтва. Магчыма, ты таксама пагодзішся з Дорыс Сальседай, што тэксты нічога не зменіць. Тады пытанне, навошта мы іх пішам. Таксама. Я якраз наадварот думаю, што тэксты выратоўваюць і вельмі моцна, і мастацтва выратоўвае, але трэба разумець, на якім узроўні гэта все адбываецца. Да? Ты не зменіш там сусветныя структуры, хаця можна таксама пра гэта падумаць. Напрыклад, тэксты Фуко вельмі змянілі рэчаіснасць нашу зараз. Шмат якія правы і свабоды в ліберальным суспільстве, якія мы маем, яны, дзякуючы Фуко, адбыліся, і зараз мы з табой можам гаварыць пра мае тэксты, напрыклад, чаму дакументальная частка іх так важна, дзякуючы Фуко. Ось так. І быццам бы гэтая вся оптыка, праз якую мы зараз глядзім, яна пачалася ўжо даўным-даўно. Так што, да, можам гаварыць, што і на высокім узроўні гэта працуе. Спачатку шмат хто стаў гаварыць пра свой досвед і пра траўму. І гэта прычына, чаму я ў выніку перастала хадзіць в галерэю з нейкім часам, бо мне стала вельмі цяжка. Я прыхажу, і мне з кожнага кута просто паказваюць адкрытую рану, і мне так цяжка было, асабліва пасля 20-го года, пасля эміграцыі. Я в сабе сваю рану нашу і залічыць ніяк не магу. А мне яшчэ чужыя паказваюць, і у мяне проста няма ўжо фізічнай, эмацыйнай сіл, ніяк гэта трываць. Думаю, зараз час паглядзець з іншага боку на гэта і падумаць, а што калі можна паказваць не рану, а спосаб, як яе залічыць. Я не ведаю, мне здаецца, асабліва в дакументальнай літаратуры і мастацтве в дакументальным, просто все перетваряецца в нейкае параўнанне. Вось у мяне рана больш, а вось я тебе з гэтага боку пакажу. А вось ты не ведаў пра праблемы вось гэтай групы, бо ты занадта там сканцэнтраваны на сваіх праблемах. Я тебе пакажу зараз, як яно больнае і страшна знутры. Мне хацелось бы зараз канцэнтравацца на тым, што можа паказаць шлях да залечвання вось гэтых всіх ран, бо кожны з нас зносіць сваю, і вельмі быццам бы не хапае надзеі зараз, што гэтыя раны могуць быць вылікаваны нейкім чынам. І в гэтым сіла мастацтва і літаратуры бачыць вось той шлях, нейкае святло бачыць, нейкую радасць жыцця нават в самай хіровай рэальнасці і уяўленні будучыні. То бок мастацтва гэта таксама пра тэрапеўтычна для цябе. Мы можам казаць пра тэрапеўтычнасць, калі сам мастак працуе са сваёй траўмай і такім чынам тэрапеўтычна сябе вылікоўвае. Калі я кажу пра паказванне, як можна залічыць гэтую рану іншым людзям, то бок ты ўжо павінен сам узлічыцца троху і паказаць, вось, глядзіце, ёсць штосьці абнадзейлівае, ёсць штосьці радаснае в гэтым жыцці. Я хачу прыхадзіць са сваёй ранай в кніжную краму, чытаць нейкі верш і ўхадзіць, трошачку больш шчаслівай. Вось быццам бы гэта не пра тэрапеўтычнасць, а пра нейкае візіянерства для мяне. Паказаць чалавеку, у якога проста вочы засланы боллю, што гэта пройдзе, што ёсць штосьці большае і штосьці лепшае, чым тое, што ты можаш пабачыць зараз внутры сваёй болі. У той жа час ёсць вельмі шмат вершаў, у якіх гэтага няма, вось гэтага паказаць, што можа быць штосьці лепшае. Напэўна, там 50 на 50 такіх вершаў, пра якія ты кажаш, і пра якія ёсць іншыя, напрыклад, которые я заўважаю. Мне падаецца, што можа быць і так, і трэба якраз сутыкнуцца з гэтай траўмай толькі. І ён яшчэ не гатовы, ці яна не гатова да таго. Я не кажу, што все тэксты зараз павінны вось туды пайсці, што ці прынамсі, што яно 50 на 50 нават. Гэта хутчэй тое, на чым мне хацелось бы зараз засяродзіцца самой, як аўтару, і што мне вельмі хацелось бы чытаць як чытачу зараз. Асабліва апошнія пару гадоў, калі мне
траўмы хапае ў сваім жыцці, і хацелось бы штосьці, нейкае выйсце з гэтага знайсці. Ці магла б ты назваць некалькі імёнаў у тэкстах, якіх ты бачыла вось гэтыя нейкія паказаныя шляхі да чагосьці светлага і прекраснага? Ну, вось з апошніх кніжак, якую я прачытала, это украінская пісьменніца Марія Маціос. Я якраз недавно переклала на беларускую мову, але я читала яшчэ по-украінску яе. Так, кніжка называецца «Салодка Даруся». Там якраз распавядаецца гісторыя невялічкай вёскі і дзяўчыны, якая жыве ў гэтай вёсцы, і пакаленне яе бацькоў і яе пакаленне, і тое, як гэтая вёска і жыцці гэтых людзей праходзіць праз вайну, праз пересоўванне мяжы ад адных другім, ад Румуніі Саветам і назад. Ну, вось яны жывуць на самай мяжы, і праз іх быццам бы праходзіць вось лінія агню, скажем так. Вось такое кола агню пастаянна праходзіць праз іх, але ты бачыш, што яны, самі героі, іх так карёжыць, іх так в гэтай машыне проста гісторыі перамовы, іх косткі проста. Але ты бачыш, што яны быццам бы заўжды застаюцца тымі, кімі яны ёсць. На самом дне, вось там, далёка-далёка, глыбока, яны застаюцца тымі, хто яны ёсць. І ніколі не губляюць надзею, быццам бы. А калі казаць пра нейкія паэтычныя тэксты, то што б гэта магло быць? Шчыра табе сказаць, вось зараз будзе шок-контент. Я не чытаю паэтычных тэкстаў. Чамусьці так склалася. Гэта, магчыма, адна з прычын, вось я асазнала гэта, і таму вырашыла пераходзіць на прозу і спрабаваць апрацоўваць тое, што ў мяне ёсць у галаве в празычным нейкім выглядзе, бо я гляджу на вершы і думаю, ну, мне вось зараз не хочацца чытаць свой верш. Вось калі б я была чытачом, мне не хочацца чытаць свой верш. Я адкрываю іншыя кніжкі вершаў і думаю, ну, мне, напэўна, таксама не хочацца чытаць. Зараз чамусь у мяне фокус больш на прозу. Але вось я памятаю в гады, калі я вучылася яшчэ, нашы выкладачы літаратуры все гаварылі, што зараз такі час, што застанецца толькі паэзія. Бо няма часу, ні ў каго, у цябе ёсць час адкрыць кніжку, прачытаць адзін верш, максімальна канцэнтраваныя сэнсы впітаць в сябе, і пайсці далей. Вось так. Все скаржыліся, што вось пакаленне гэта прыйдзе з кліпавым мысленнем, нічога яны аб'ёмнага пачытаць не могуць, і вось, значыць, вершы ім. Я думаю, што, канешне, гэта булшыт, то, што гучала ад іх, але толіка праўды ў гэтым ёсць. Мне здаецца, што такая дазаваная і вельмі канцэнтраваная вобразнасць, яна якраз можа быць чымсьці такім, што можа ратаваць цябе кожны дзень. Вось ты можаш адкрыць кніжку, прачытаць верш і прям штосьці вельмі важнае пра сябе зразумець. Нават калі ў цябе няма часу чытаць зусім. Гэта як такая кішэнная Касандра твая. Ты заўжды дастаеш з кішэні кніжку, чытаеш верш, быццам як в люстэрку паглядзеў і зразумеў. Ну, цікава, што папярэдняя наша госця таксама сказала, што не так шмат чытае. Мы разважалі з Аняй Шакель пра тое, наколькі гэта ўплывае на тое, як ты пішаш. Бо, напрыклад, калі ты шмат чытаеш, то ты упітваеш нейкі вопыт таго, што напісана да цябе, і гэта, магчыма, дапамагае табе там не пісаць тое, што ўжо было напісана, і не прыдумляць нешта, што ўжо было прыдуманае. З іншага боку, калі ты мала чытаеш, у цябе няма вось гэтых страху сказаць штосьці не так, ты напэўна больш свабодная у тым, што ты хочаш напісаць. Ці можна гэта неяк прыкласці да твайго вопыту? Як ты зараз можаш ацаніць тое, што ты напісала, гэта параўнанні з кімсьці? Гэта як больш як у іх больш свабоды ў тваіх вершах, ці якраз ты можаш зараз убачыць, што ага, вось там Мона Максім Богданович ужо гэта пра гэта напісаў і лепш за мяне. І ты ўжо такая думаеш, гэты верш можна там уже выкінуць. Гэта якраз было адной з прычын, чаму я, калі пачынала пісаць вершы, перестала чытаць вершы, в прынцыпу, перестала чытаць паэзію. Бо гэта былі такія студэнцкія гады, ёсць небяспека, асабліва калі табе нейкі аўтар падабаецца, начытацца яго і пачаць пісаць як гэты аўтар. Гэта для мяне было дужа страшна. Мне вельмі хацелася гэтага пазбегнуць, асабліва ўлічваючы, што маё літаратурнае станаўленне
адбывалася ў часы папулярнасці паласковай і сої, і было дуже страшно пайсці туды, таму перестала чытаць. Але я працягнула чытаць прозу, я вельмі шмат прозы чытаю. В асноўным праз тое, што я вельмі цаную гісторыі, я вельмі цаную простую форму, класічны фікшн, вельмі яго люблю. І наадварот, я вельмі не люблю форму дзеля формы. І суадносна ў вершах таксама я, можа, з той невялікай колькасці людзей, якія любяць рифму і хацелі бы яе пакінуць. Я люблю строгія формы в паэзіі таксама, і мне здаецца, што яны там шмат нераскрытага патэнцыялу нават зараз. Мы недавно на Дзень паэзіі якраз пра гэта гаварылі, што в евангельскай мове рифма адмерла хутчэй, бо канчаткі скончыліся, словы, якія можна рифмаваць, скончыліся. Цікава, вось в беларускай мове скончыліся яны ці не? До речі, про англійську мову. Я зараз просто слухаю альбом Тейлор Свіфт апошні, і там просто нейкі кладзець гэтых рифмаў. Ну, просто, можа быць, не такія дакладныя, як у Шекспіра, напрыклад, але ўсё ж таки можна зрыфмаваць. І сёння геніальныя тэксты, ну, не ведаю, можа, Лана Дель Рей таксама прывесці, прыклад, Лорд. Гэта нават ужо, ну, як бы, дзесьці пасярэдзіне паміж нейкім паэтычнай формай і вось гэтым тэкстам песні. Адразу я так подумаў, калі ты сказала, што скончыліся ангельскай, я такі думаю, ну, не, Тейлор Свіфт тут не пагодзіцца з тобой. Дарэчы, пра рифму, вось, пра магчымасці рифмавання, у мяне адразу вот у галаве дзве постасці, паэткі і паэта, Хадановіч і Мартысевіч. Я лічу, што яны, напрыклад, вельмі класна гуляюць за рифмай, і я проста ў захапленні. Ну, Рыжкова таксама, Віталій. Апошнім часам ось я пачаў больш, напэўна, чытаць. Ну, я, дарэчы, і у музыку некуды там заходзіў, прынамсі. З рэпам. А рэп гэта таксама ўжо такое нешта і паэзія, і быццам бы не паэзія, тут таксама вельмі цікава прыгружаць. Ну, вось тут я не магу сказаць, бо не занадта в кантэксце ўжо гадоў 7, і апошнія апдейты ад іх не ведаю ўжо. Сорамна пра гэта казаць, але, да, не вырезайце. Это прям я, да, і вось, калі хочаце даведацца, якая я, хто я, вось я такая, вось ты пытаў, чаму я пішу дакументальнае, бо я вельмі мала ведаю кантэкст і супер натхняюся літаратарамі, якія займаюцца нейкай сур'ёзнай справай. Вось якраз лекарамі, якія там дзень працуюць, вечарам пішуць, знаеш, пра лекарскія, у якіх ёсць досвед нейкі унікальны іншы, нейкай іншай працы, чагосьці акрамя літаратуры, бо в беларускай літаратуры, на жаль, такога дуже шмат, калі адкрываеш кніжку, а там галоўны герой, но з нацяжкай, калі не пісьменнік, то журналіст. Ну, вось, і это максімум адыхода ад нейкага новага, ну, карацей, мне нічога новага быццам бы яны не могуць расказаць. І можа, я такая ж, насамрэч. І якраз вельмі страждаю праз тое, што во мне няма іншага кантэксту, во мне хацелось бы яго атрымаць, але яго няма. Мне хацелось бы пісаць нейкія праўдзівыя гісторыі з аб'ёмнымі персанажамі, якія займаюцца чымсьці іншым. Але у мяне ёсць толькі я, і я намагаюся, калі не ісці вшырь, то прынамсі капаць вглубь сябе і знайсці там штосьці, што яшчэ можна выдаць чытачу як нейкі унікальны досвед, здзівіць чытача. Бо я як чытач вельмі люблю быць здзіўленай. І зноў можна вярнуцца да гутаркі з Аняй Шакель. Мы трошкі паразмаўлялі пра паэтычнае здзіўленне, і я ў яе пытаў, калі на апошнім разам здзіўлялася паэтычнаму тэксту. І цікава, што ты таксама зараз пра гэта кажаш. Можна браць, напрыклад, апошні тэкст паэтычны. Дзе ты здзівілася? Я памятаю дакладна адну паэтку беларускую, яе толькі адна кніжка, і я прям так обрадовалась, калі я выпадкова знайшла яе. Всем стала раіць, чытайце яе, яна просто шыкоўная паэтка, абсалютна вынайдзеная быццам бы мной для сябе. Гэта Таццяна Нядбай, і кніжка «Сірэны спяваюць джаз», і вось у яе якраз я была вельмі здзіўленая нейкімі вынаходлівымі вобразамі. Яна была нечаканай для мяне быццам бы. Хаця
Пасля навучання на журфаку і вось мільёнаў літаратуры, якія прыйшлося прачытаць за шмат гадоў, і паэтычнай, і празаічнай, і з беларускага кантэксту шмат. Вось, яна все яшчэ смагла мяне здзівіць, бо быццам бы ёсць такі вобраз жанчыны-паэткі вось беларускай, такой, якая, бляха, зараз буду пісаць жорстка, хлёстка, щоб все мужики офігелі. Типу, вось прыкладна так. Бо там, калі адкінуць гадоў на 15 адкінем, я думаю, што плын беларускай літаратуры быў даволі маскулінны. Трэба было змагацца жанчынам, каб там утрымацца, каб успрымалі іх сур'ёзна. Ну і суадносна паэткі успрымалі такую актыўна абараняльную пазіцыю. Ну і это ўплывала на літаратуру, на тое, што яны пішуць. У Тацяны Нядбай быццам бы атрымалася захаваць сваю ідэнтычнасць і вось в гэтую плынь не патрапіць. І гэта мяне здзівіла. Як ты пішаш вершы, калі ты яшчэ пішаш? Тому што я ўжо не ўпэўнены пасля такіх заяў, што ты пішаш, ну, проста у кожнай піша па-рознаму, для кагосьці гэта больш так як праца. Напрыклад, сёння для мяне гэта такое нешта больш як праца ўспрымаецца. Ці гэта натхненне, ці гэта для цябе штосьці яшчэ? Можа быць, ты назвала б нейкі адзін свой верш, напрыклад, ці першы свой верш, які табе самой вельмі спадабаўся, якім ты доўга хадзіла і радавалася, напрыклад, што вось ён у цябе ёсць такі. Вершы атрымліваюцца ў мяне не ў выніку нейкай такой плённай пастаяннай працы. Проза, да, для прозы патрэбныя пастаянныя пісьменніцкія рытуалы, можа, гэта можна назваць. Пастаянны графік пісьменніцкі. Трэба садзіцца і пісаць, інакш нічога не напішацца. Для паэзіі, напэўна, хутчэй не так. Можа, канешне, калі ёсць мэта канкрэтная, напісаць зборнік вершаў, і ты пастаянна у нейкай плыні знаходзішся нейкай тэмы, і тебе хочацца больш даследаваць яе, ты даследуеш, пастаянна пішаш вершы. У мяне было зусім наадварот. Спачатку пісаліся вершы самі, проста вывальвались. Потым здарыўся перапынак у 5 гадоў, напэўна, і я ўвогуле нічога не пісала. І якраз лабараторыя расцяжэння мяне падштурхнула пісаць зноў нейкімі пісьменніцкімі практыкамі. Ты просто садзішся і пачынаеш там фрірайтинг, ці там садзішся, пачынаеш пра канкрэтныя нейкія вобразы выпісваць. Просто тэхнічныя практыкаванні, робіш. І вось гэта мяне нейкім чынам раструсіла, і я напісала верш свой першы пасля доўгага перапынку, які ёсць якраз у зборніку расцяжэння першым. Таму, вось бачыш, для мяне прымянімы і першы, і другі падыход, але на доўгатэрміновую нейкую перспектыву вось я цяжка для сябе ўяўляю, што ты садзішся і прям кожны дзень, ну, сёння верш трэба выдаць, і завтра адзін верш, і паслязаўтра адзін верш. Ці нават там хаця бы 2 на тыдзень. Які верш? Быў на Таўбіне якраз у падборцы адзін верш. Это все вершы, якія выйшлі пасля вось перыяду доўгага маўчання, таму яны все такія вельмі каштоўныя для мяне. Але, ну, я ўжо па-іншаму на іх гляджу трошку. В некаторых я ўжо гляджу як, ну, з пункту гледжання не проста натхнення, і вось тут я смогла штосьці сказаць пра сябе, а ўжо з пункту гледжання пісьменніцкага майстэрства, і такое, ну, блин, вот, конечно, что-то очень крутое хотела сказать про себя, но так плохо написано. Ой, очень плохо. Вось. Дзякуй, Маша, за размову і спадзяюся на іншыя прыемныя размовы. Дзякуй, Артур. Дуже прыемна паразмаўляла. Было вельмі затишно, вельмі прыемна. Дзякуй. До сустрэчы. До встречи. Эпізод запісаны з удзелам Артура Камароўскага, Марыі Літвін і Александра Карнейчука, а таксама пры падтрымцы Free Belarus Center. Шукайце нас на платформах для падкастаў і дзяліцеся спасылкай сябрамі і сяброўкамі. Прыемнага праслухоўвання.